Командам приготовиться! Даю отсчет! 3, 2, 1, начали! Вітаю вас, шановне господарство. Гэта клуб Хельсінг і я яго кіраўнік Вейс Владзіслаў. 13 сакавіка адбылася зборная гульня ў дзіцячым лагеры «Галактыка» пад сцягам штогадовага лазертаг фестываля «Зарніца». Гульня адбываецца выключна на абсталяванні LSD Electronics, каб у выніку атрымаць статыстыку з гульні, заліць яе на сервер глобальнай статыстыкі і тым самым яшчэ паўдзельнічаць у зімовым сезоне гульняў, па выніках якога найбольш актыўныя клубы і гульцы будуць азначаны падарункамі. У дадзеным відэа адбываецца місія па захопу 3 кантрольных кропак. Першая стаіць на выхадзе з першага паверха, другая на балконе другога паверха, а трэця стаіць каля бярозы. Дружына чырвоных нападае з левага боку, а дружына блакітных з правага. З самага пачатку дружыны пабяжалі да кропак. Частка праз будынак і частка па вуліцы. Дружына блакітных адразу змагла ўзяць пад кантроль першую і другую кропкі. Трэцюю кропку пад кантроль узяць складана, бо яна на адкрытай мясцовасці. Спробу блакітных, але няўдала. Чырвоныя трымаюць яе на прыцэле. Гульцоў бачна мала, большая частка трымаецца ў будынку, некаторыя пайшлі ў абыход. Чырвоныя канцэнтруюцца на вугле будынка, так як толькі адсюль можна выбіць гульцоў блакітных, якія сядзяць у засадзе на першым і другім паверсе, не дазваляючы чырвоным выйсці праз дзверы. Блакітныя тым часам збіраюць штурмавы атрад, каб захапіць трэцюю кропку. Першая спроба атрада прабіцца да кропкі. Мяне забілі. Аня праходзіць наперад. Ігра яе прыкрывае. Ігра забілі. Аня засталася адна, трымае пазіцыю. Вось я ўжо вяртаюся ў бой. Акуратна выходжу. Аню забілі, я застаўся адзін. Выходжу, але па мне страляюць. Трэба нагадаць, што ў нас 8 секунд перазарадка, таму весці актыўны бой з пераўзыходзячымі сіламі супернікаў вельмі складана. Вось у мяне нічога не атрымалася. Другая спроба.
падыходзім. І вось мяне забілі з калідора будынка. І Ігора таксама. Аня засталася адна. Аня об'єдновується з Тімом, до Ігор підходить на допомогу. Тіма і Аню забили. Ігор тримає позицію. Я підходжу. Мяне таксама забілі. Як бачна, Ігор трымае пазіцыю, дачакае дапамогу. Ось, не пужайцеся, гэта наш снайпер Клон. Ідзе забіты з абыходу. Так, концентруемся. Ось. Чырвоны выйшаў праз першы паверх. Ігор спрабуе захапіць кропку, але снайпер чырвоных, які выйшаў з першага паверху, яго забівае. Яшчэ паспявае перазахапіць першую кропку. Так, снайпера забілі, добра. Як бачна, выхад з другого паверху нашы трымаюць. З першага таксама ў чырвоных выйсці не атрымоўваецца. Нешта адбываецца, але нічога не змяняецца. Чуем, што першая і другая кропкі канчаткова захоплены блакітнымі. Засталася некранутай трэцяя. Зараз уся моц дружын абрынецца на яе адну. Ось гэта другая кропка адмаргала. Смяротная спроба блакітных захапіць кропку няўдала. Адбываецца пазіцыйная барацьба. Наш снайпер Крафт не дае выходзіць чырвоным з-за вугла будынка. Я вырашыў паспрабаваць захапіць кропку з дапамогай Тіма. Я прыкрываю, а ён захоплівае. Ось, спрабуем. Мяне забіваюць, але ў Тіма ўсё атрымоўваецца. Кропка наша.
Трымаем яе. Абараняем. Не падпускаем чырвоных. Ай, радость была недолгой. Раз атака чырвоных і кропка перазахоплена іх колерам. Ігор спрабуе хуценька яе перазахапіць, але нічога не атрымоўваецца. Чырвоныя ўжо не марнуюцца, спакойна займаюць пазіцыі і трымаюць абарону. Самы час марнавацца блакітным. Вядзецца бой, блакітныя спрабуюць захапіць кропку, але чырвоныя трымаюць яе на прыцэле і нікога не падпускаюць. Атрад блакітных падыходзіць. Але снайпер чырвоных не выпускае блакітных з-за вугла будынка. Кудысьці ўсе зніклі. Відаць, чакаюць іншыя напрамкі для атакі. Бачна сцягваюцца гульцы для атакі на кропку каля бярозы. Дзікі смех. Гэта снайпер чырвоных дог забіў снайпера блакітных Крафта, калі той хацеў заняць пазіцыю на верандзе. Вось я зноў бягу забіты з глыбокага абыходу. Відавочна, што задумка была няўдалая. Зноў усе зніклі. Ініцыятыва на баку чырвоных. Блакітны спрабуюць розныя напрамкі для атакі. Праз будынак, абыход, лоб. Але, як бачна, не атрымоўваецца. Чырвоныя вельмі добра заселі на сваіх пазіцыях. Збіраем магутны атрад для раш-атакі.
Приготовились. Побежали. Пять гульцов загинуло одразу. Я застаўся адзін. Спрабую закончыць атаку. Але і там, як мінімум, 2 гульца чырвоных у добрых сховішчах. Відавочна, мне нічога не атрымоўваецца. Яны мяне не выпускаюць. Ну і як башня забіваюць. Спрабуем падрыхтаваць яшчэ одну такую атаку. Але трэця кропка захоплена чырвонымі. Пакуль мы бегалі ў атаку, час скончыўся. Гэта быў першы сцэнар з 4. У ім перамаглі чырвоныя. Другі сцэнар – штурм будынка. Перамаглі чырвоныя. Яны захапілі будынак за 10 хвілін, а блакітныя за 17. Трэці сцэнар – захоп 3 кантрольных кропак у лесе і знішчэнне складу боепрыпасаў. Тут атрымалася нічия. Склад ніхто знішчыць не змог, а кропкі захапілі пораўну. 4 сцэнар – паэтапны штурм. Абедзвюм дружынам было складана захапіць першую пазіцыю, а да другой ніхто не дайшоў. Але блакітныя тут атрымаліся больш паспяховымі. У выніку перамагла дружына чырвоных з агульным лікам 3-2. У гульне, якая доўжыцца больш за 4 гадзіны. Усе вельмі стаміліся, але гульня атрымалася цудоўнай, і я шчыра задаволены. Добра, скончваем відэа. Усім вялікі дзякуй за ўвагу, падпісваемся на мой канал ды суполку ВКонтакце, ставім палец дагары ды пакідаем каментары. До новых сустрэч!